Усіх вітаем напрыканцы працоўнага тыдня ў Беларусі, мірнага працоўнага тыдня, сябры, мірнага, таму што праз пэўны час сітуацыя можа стромка змяніцца. Наш госць гэта аналітык, грамадскі дзеяч Сергей Бульба. Гэта сумесны стрым праектаў Пара і Радыёрацыя. Мы зараз вяшчаем у Ютьюбе, мы вяшчаем у Тіктоку, наша аўдыторыя, якая будзе далучацца да гэтага стрыму. Гэта беларусы і украінцы, можа быць, гэта ўвогуле ўпершыню, калі беларускі праект, які робяць беларусы, глядзяць і беларусы, і украінцы. Дзве вельмі важныя адна для адной дзяржавы. Сергей, вітаю цябе. Вітаю. Хацеў бы пачаць увогуле з небяспечнай інфармацыю пра тое, што лукашэнкаўскія сілавікі паехалі ў Расію і ўжо ваююць там, не ваююць, выконваюць заданні на баку Пуціна, блізка фронта. Это тое, пра што мы там дакладна ўжо ведаем, так? Это ўжо не ўтойваюць нават, што такая тэндэнцыя. Пачну я з іншага, так? Мы папярэджвалі, што пасля чэмпіяната света па футболе можа адбыцца правакацыя ў кірунку Польшчы. Сябры, я яшчэ вымушаны включыць святло, каб у нас была прыгажэйшая карцінка. Я казаў пра тое, што будуць пэўныя правакацыі, а пасля гэтага, пасля гэтых правакацый можа быць атака краін НАТО ў Еўропе. І калі так здарыцца, для Беларусі это, ёсць проста канцэпцыі, ўжо сцэнары распрацаваныя, што краіны НАТО будуць біць у адказ па Беларусі, знішчыць Беларусь, каб Масква баялася. Вось што ты думаеш, Сергей, пра залёт ракеты ў Польшу, ракета Х-101, яна праляцела 90 кіламетраў, упала ў поле, вельмі супярэчлівая інфармацыя, але яна дакладна праляцела, упала ва Ўкраіне. Што это все азначае, якія наступствы для Беларусі? Конечно. Чаму не выпадковасць? Таму што Расія пастаянна так арганізуе прамацовачкі. Калі мы згадаем месяцы 2,5 таму, яны запусцілі каля 20, а можа трошку болей, зграйку шахедаў менавіта на Польшчу. Прычым беларусы тады зрабілі выгляд, што чыста з любові для Польшчы, мы іх не збілі, а мы іх перадаем вам, то бок это вам падарунак. Мы ж разумеем, што ў прынцыпе, што это была, скажем так, мерапрыемства на выяўленне якраз радыётэхнічных сродкаў супрацьпаветранай абароны Польшчы, таму што у прынцыпе у момант выхаду на выпраменьванне ў эфір найбольш лёгка зафіксаваць дзе што стаіць у палякаў. То бок тут мы з вами разумеем, што русакі змалявалі, і, конечно, пры дапамозе саюзнічкаў лукашэнкавых з беларускага боку, я так разумею, што і наша РФ, і РТВ таксама працавалі ў гэты момант максімальна на зняццё інфармацыі. А з этой ракетай, глядзіце, у прынцыпе, я бачу багата рэакцый, тое, што супольнасць ацэньвае, што палякі празяпілі. Палякі празяпілі, быццам яны паднялі 4 сваіх летакі, F-16, але ж яны паведамляюць, што яны бачылі траекторыю, бачылі, што яна не ідзе да ніякае вялікае месца, таму яны, маўляў, не сталі збіваць. Тут ёсць пытанне. Глядзіце, тое, што ракета адмыслова ішла на Польшчу, то это хутчэй за ўсё так, таму што яна ішла са зменшанай баявой часткай. Зменшаная баявая частка давала магчымасць запампаваць больш паліва. То бок яна была разлічана на больш дальні палёт, чым усе астатнія, якія пайшлі па Ўкраіне. То бок это русакі зноўку устраиваюць такую прамацовачку, паглядзець, якая будзе рэакцыя і што будзе дзейнічаць менавіта Польшча. То бок это чарговае звяно аднога ланцуга. Добра, а што пасля? У тых сцэнарах, якія мне бачацца, што это пра удар па Польшы, это все не проста так робіцца. У ваколіцах Жэшува, там дронавая тая выведка праводзілася ў ваколіцах Гданьска, я так разумею, Балтыйскае мора, побач Кёнігсберг, так, ці Калінінград. Пакуль што тэрыторыя занятая расейцамі. Што далей і калі удар па Польшы могуць нанесці? Хутчэй за ўсё, давайте глядзець, што Расія будзе дзейнічаць несіметрычнымі метадамі. Глядзіце, зараз тое, што адбываецца ў Гішпаніі, я, в прынцыпе, паставіў адзін ланцуг. То бок мы з вами перажывалі, што Лукашенко перанакіроўвае нелегальную міграцыю на Польшчу,
а лічбы называліся там 3000 на месяц, 4000 на месяц, это было багата. А тут, бачыце, за адны суткі як бы так 48 тысяч, і прычым гішпанцы, ну, я так разумею, те памежнікі, яны як бы ці ім далі каманду, ці яны з асабістых перакананняў. Яны проста адчынілі брамку і запусцілі ўсіх гэтых людзей. І ўжо я бачу рэакцыю багата якіх краін еўразвяза, якія ўзнялі пытанне, што вы робіце, і калі вы далей будзеце так рабіць, то мы проста Гішпанію выключым з шенгенскай зоны. Ну, 60 тысяч мігрантам за некалькі дзён, это ж увогуле, это сур'ёзна. Так. Это горш, чым ракета, это могуць быць наступствы ого-го. О, дык я пра што і кажу, што якраз Расія, от як яна любіць сваю несіметрыю, Расія даўно насычала Еўропу якраз хваляй нелегальнай міграцыі. То бок, ну, яны, відаць, знайшлі супольныя інтарэсы з тымі ж мусульманскімі краінамі, якія ў найбольшай ступені зараз пастаўляюць свой, скажем так, чалавечы матэрыял. Ну і была інфармацыя месяцаў 5 таму, што ў тым ліку ішло насычэнне як бы так зброяй вот этих самых нелегалаў, да, якія сядалі ў Францыі, у іншых краінах. Прычым інфармацыя была ад нееўрапейскай разведсупольнасці. І самае цікавае, што з таго часу я не чуў ні абвяржэння, ні пацвярджэння, то бок ніякай інфармацыі не прагучала. І тады ўжо як бы так разумныя людзі падымалі пытанне, што для таго, каб узарваць Еўропу знутры, у прынцыпе, Штосьці ў нас здарылася, шаноўныя гледачы. Путін можа пачаць это рабіць ці з Францыі, ці нават з Нямецчыны. Вот так. Што мы не чуем? Ну, кажыце, калі ласка, далей, там у нас ёсць быў перабой. Ёсць, так. Да. Можам працягваць, Сергей. То бок, Польшча будзе у большай зоне бяспецы. Польшча, па-першае ўсё, Польшча як бы прынцыпова трымае наконт нелегальнай міграцыі. Мы бачым, што яны як бы паставіліся дастаткова жорстка, яны не вітаюць усё это. Ну і плюс як бы так пад бокам немцы, якія, нягледзячы на тое, што ў еўразвязе не мае быць межаў паміж сабой, то бок кардонаў, яны ў прынцыпе выстаўляюць сваю пагранслужбу, якая ў тым ліку і паліцыя выконвае тую ж функцыю, правяраюць як бы так большасць людзей, якія заязджаюць менавіта з польскай тэрыторыі ў Нямецчыну, якія, ну, з выгляду як бы так падобны на вот якраз прадстаўнікоў гэтых мусульманскіх краін. Глядзіце, еўразвяз вельмі заклапочаны ў Гішпанію тое, што яна не прыкрывае менавіта кардон еўразвяза, не тое, што нават сваёй краіны Гішпаніі, а менавіта еўразвяза. І вот поэтому, згадайце, на пачатку году Вэнс, калі праязджаў Еўропу, то ён і гаварыў якраз пра вот эту міну запаволенага дзеяння, якая ўжо закладзена ў Еўропе, разумеючы якраз вот усю эту нелегальную міграцыю, якая скапілася за колькі дзесяткаў гадоў ўжо. То бок трэба прызнаць, што Расія, ў прынцыпе, паслядоўная была ў сваіх дзеяннях, і яна рабіла, ў прынцыпе, ну, доўга, паслядоўна. І вот зараз, у прынцыпе, пасля правядзення так называемых выбараў у этой Расіі, можа адбыцца мабілізацыя, і вот тут вот Расія можа пачаць запускаць гэтыя несіметрычныя протаколы. Вот у чым сэнс. Ну, як ты думаеш, ці будзе атака Польшы дронамі з баявой часцю па 100 кілаграмаў, балістычнымі ракетамі? Ну, тады ўжо магчымая рэакцыя НАТО, рэакцыя па Беларусі. Вот што нам цікава. Рэакцыя па Беларусі, бо гэтыя пратаколы адпрацоўваліся на ўзроўні сцэнароў, мы пра гэта ведаем. Знішчыць Беларусь, каб Масква баялася. Вот чаму я падымаю такую паніку ў сувязі з гэтай ракетай Х-101 у Польшы. Расейцы ведаюць у Крэмлі. Я вельмі спадзяюся, што ўсё ж такі амерыканцы, так, быў такі канцэпт, і у тым ліку еўрапейцы прымянялі, закідывалі для лукашэнкавых спецслужб яго яшчэ 1,5 гады таму, што калі, крый Божа, што пачнецца, то будзе нанесены ўдар па нейкаму вайсковаму аб'екту на тэрыторыі Беларусі. Сергей Бульба у нас знік, на жаль. То бок я азначаю не па...
Ужо глушаць Сергея Бульбу, ворагі з Крамля. Вот так. Гук знікае перыядычна, ці што это? Ці это палякі там чудзяць і праблемы з інтэрнэтам? Но я тады перайду да другого. Еўрапейцы папярэджвалі пра тое, што яшчэ 1,5 гады таму папярэджвалі, што будзе прэвентыўны удар нанесены менавіта па вайсковым аб'екце на тэрыторыі Беларусі. Ну, это дробязь, это людзі не пацерпяць. Ну, это якраз вот для таго, каб паказаць менавіта, прадэманстраваць менавіта Расіі сваю, як бы так, рашучасць. Крайнім часам, вот пасля таго, як Лукашенко у тым ліку прыняў актыўны ўдзел, і калі ён там вельмі яму падабалася ўдзельнічаць у гэтым спектаклі, калі Расія праводзіла навучанні з так званай ядернай зброяй. Это калі ў Беларусі то самае з гэтых іскандераў быццам бы як бы тэхнічныя пускі здзяйсняліся, як свяціўся Лукашенко, наколькі ён быў задаволены. Так вот, пасля гэтага мы памятаем, было тэлефанаванне Макрона раз, прэзідэнта Францыі. Я нагадаю, што Францыя таксама валодае дастаткова вялікім для Еўропы патэнцыялам ядзернай зброі. І пасля гэтага ў Менск наведаў якраз кіраўнік знешняй разведкі Францыі. У прынцыпе, размова пра тое і была, што калі вот з беларускай тэрыторыі Расія што зрабіла? На маё разуменне, это чыста палітычнае рашэнне, калі на беларускую тэрыторыю літаральна на 5 кіlometrаў завезлі камандна-штабныя машыны комплекса «Арэшнік». То бок пускавых ніхто не бачыў, але ж яно тут як бы так і немагчыма і не трэба, таму што пры баявой рабоце в сэнсе пускавыя установкі могуць знаходзіцца ад камандна-штабных машын на адлегласці до 100 кіlometrаў. То бок дастаткова таго, што на беларускай тэрыторыі былі КШМ-кі, і вот тут вот Францыя якраз ужыла той самы аргумент, што калі што, то мы адкажам Маскве менавіта па беларускай тэрыторыі. Таму вот тут я, на жаль, як бы так пагаджаюся, што такая небяспека існуе. Ну, але ж я вельмі ўсё ж такі спадзяюся, што мы да гэтага не дойдзем. Ну, я думаю, мы павінны сыходзіць з найгоршых сцэнароў. Ужо ракеты ў Польшу залятаюць, так, крылатыя. Таму тут і ўжо такая знішальная вайна працяглы час ідзе. Я думаю, што стаўкі павысіліся папросту. То бок ёсць такая небяспека, што проста там удар па нейкім аб'екце вайсковым у Беларусі, што это дробязь, это ўжо несур'ёзна па сённяшніх часах. І калі вырашыць адказваць па Беларусі, то это ўжо будзе нейкі вельмі эфектны удар з вялікімі стратамі. Сергею, другое важное пытанне. Это не адзіная бяда, так, што могуць там Польшу атакаваць і удары па Беларусі. Другое важное пытанне, што ў Расіі плануюць маштабную мабілізацыю. Выйдзе яна, не выйдзе яна, нібыта плануецца да 1 мільёна дадатковых ваякаў. Зеленскі кажа, вот ён мае інфармацыю, ці это дапушчэнні, што будзе пашырэнне вайны. Некаторыя украінскія генералы кажуць, што пашырэнне вайны на Сумшчыну і на Чарнігаўскую вобласць Украіны. Чарнігаўская вобласць мяжуе з Беларуссю. Это азначае, што новыя расійскія кантынгенты маюць увайсці ў Беларусі. Тады, ці калі будуць вот ужо відавочныя намеры, ужо Мадзяр ударыць па 500 цэлях у Беларусі. Ну, это вайна. Ці высокая рызыка, што так можа быць? Ну, глядзіце, вот пасля таго, як Мадзяр заявіў пра 500 аб'ектаў, я думаю, што Лукашенко скарыстаў гэты аргумент, калі ездзіў да Пуціна, калі ездзіў да Сі Цзіньпіня. Мы так разумеем, што Лукашенко, скажем так, паехаў да Сі Цзіньпіня менавіта, каб Сі Цзіньпінь заступіўся, каб кітайцы заступіліся перад Пуцінам, што не трэба ўцягваць Беларусь у вайну. Тут у Китая свой інтарэс, таму што Беларусь застаецца як горлышка пляшкі, цераз якое ідзе транзіт кітайскага груза на еўразвяз. А для Китая еўразвяз это вельмі такі сур'ёзны на сённяшні дзень, нават больше, чым Злучаныя Штаты, бізнес-партнёр. Таму як бы так Китай, да, Китай замовіў слова, Китай выступіў у тым ліку афіцыйна, што ў падтрымку незалежнасці і суверэнітэту Беларусі. То бок мы разумеем, што Лукашенко скарыстаў гэтыя моманты. А з другога боку, глядзіце, беларуская прапаганда, я шчыра думаў, што это толькі прапаганда скарыстала этот аргумент, запустила такую інфармацыю, што калі Мадзяр пачне біць па беларускіх НПЗ,
то беларусы як бы так масіравана пачнуць лупіць канцэнтравана па ровенскай атамнай станцыі. Яна недалёка ад Беларусі, яна ў зоне дасягальнасці тых жа паланезаў і ўсяго. Ну і на сённяшні дзень я так разумею, што не толькі прапагандысты лічаць это як бы сур'ёзным контраргументам, а сярод вайсковых я чую таксама, што яны ў прынцыпе усур'ёз разглядаюць і спадзяюцца менавіта на такі варыянт, што ён якраз астудзіць гарачыя галовы ў краіне, што Украіна не стане біць усё ж такі па беларускай тэрыторыі. Сам Лукашенко гэтым часам больш марыць пра далейшы бізнес, чым пра вайну, пра што сведчыць пра перамовы з тым жа ж Wildberries. Прыязджала ўладальніца гэтага бізнеса, і якраз як бы так яны абгаворвалі размяшчэнне складоў якраз на беларускай тэрыторыі. А адзін са складоў, у прынцыпе, ён ужо запускаецца у тэставым рэжыме на сённяшні дзень, без лішняй помпы і каб, ну, у прынцыпе, напэўна, каб не злаваць украінцаў, ён ужо пачынае работу на беларускай тэрыторыі. Сергею, мне здаецца, вы зараз граеце ў нейкай ступені у Алексея Арестовича ўзору 22 года. Супакойваеце, вот што ў Беларусі вайны не будзе. Ну калі падыдуць расійскія войскі да межаў Беларусі, Лукашенко што, іх спыніць? Яны кардоны там паставяць. Яны ж як бы хаўруснікі. Яны проста зойдуць на тэрыторыю Беларусі і будуць рабіць тое, што ім патрэбна. Хто будзе слухаць Сі Цзіньпіна? Калі ўжо размова ідзе пра выжыванне Пуціна? Калі ўжо там украінцы могуць рэальна гэтую пуцінскую ўладу дэстабілізаваць, і ім трэба ісці на экстраардынарныя крокі. Калі ім патрэбна будзе атакаваць Польшу ці Балтыю, ну а тут не абыдзешся без Беларусі, калі ўжо праводзяць сур'ёзныя аперацыі, хто будзе слухаць Сі Цзіньпіна там і баяцца там, што па Беларусі удараць? Чхаць ім на это хацелася. Я думаю, што фінальны варыянт такі, што ім усё роўна у Крамлі, што удар па Беларусі нанясуць ці шэраг удараў знішальных, што калі там зойдуць расійскія войскі ў Беларусь, што там мадзяр пабаяцца за ровенскую атамную станцыю все, і значыцца з гэтай прычыны вот яны зойдуць расейцы і зноўку папруць на Чарнігаў і на Кіеў з беларускай тэрыторыі ці будуць рабіць абстрэлы. Я думаю, трэба сыходзіць з сітуацыі, што все можа павярнуцца вельмі трагічна, а Лукашенко працягвае пераходзіць з чырвонай лініі. Вось аказалася, чытаю допіс у генерала Ягуна ў Фейсбуку пра тое, што аказваецца, ну інфармацыя яшчэ ў чэрвені праходзіла. Рэальна вайскоўцы ўзброеных сілаў Рэспублікі Беларусь, лукашэнкаўскія вайскоўцы, ужо ў Курскай вобласці Расіі, значыцца, сапёры, што-то там вот прыбіраюць міны. І мы не ведаем, а можа быць яны ўвогуле ля лініі фронта там забяспечваюць, каб лепш праходзіла расійская лагістыка. А можа яны ўвогуле ўжо прымаюць цішком удзел у вайне супраць Украіны, хай на такіх дапаможных функцыях. Што вы ведаеце пра гэта, што это за вайскоўцы, што адбываецца, якія наступствы? Ну, на жаль, ёсць такія трывожныя сігналы, і прычым едуць якраз на размінірванне, а насамрэч пад гэты час ваююць за Расію. При этом это невеликие колькости, это десятки человек. И нават ёсць пагаворваюць інфармацыя про тое, што это пачалося з вясны. І што тыя, хто ўжо вярнуўся адтуль, з гэта размінирования так звана, іх зараз паставілі інструктарамі, то бок яны ў беларускіх узброеных сілах вельмі цануюцца, таму што яны набылі баявы досвед. І я так разумею, што вот калі не спыніць это зараз, то ў прынцыпе гэты досвед развед, ну вот это робіцца па лініі разведбатаў. Ну, ясна, што кіраўніцтва вышэйшае прымае рашэнне. То гэты досвед можа быць маштабаваны і на сілы спецыяльных аперацый, і на ўнутраныя войскі, і на ўсіх, хто ў Беларусі рыхтуецца ў прынцыпе да нейкай сілавога сцэнару. Адзінае, што вот тут я б ўсё ж таки адзначыў, таму што в Украіне было багата інфармацыі про то, што беларусы рыхтуюцца самі зайсці на украінскую тэрыторыю. Беларусы не рыхтуюцца. Беларусы якраз рыхтуюцца. Лукашенко уважліва адсочвае, што адбываецца ў свеце. Ён прымерыў на сябе лёс Мадура, паглядзеў, што з ім так рабіць не стануць, таму што і дорага, як бы так, дарагая аперацыя, і нафты няма.
А вот Іран, ён таксама уважліва адсочвае, і ён бачыць, што нават пры ліквідацыі фізычнай ліквідацыі кіраўніцтва вот такая моцная сістэма, якая выбудавана, яна аказваецца жыццяздольная. І таму Лукашенко прыходзіць да высновы, што ягоны рэжым, ягоная сістэма можа быць знесена толькі сур'ёзнай глобальнай наземнай аперацыяй. А вот тут ён разумее, што наземная аперацыя магчыма толькі з украінскага боку. Таму вот усё, што ў Беларусі на сённяшні дзень адбываецца, я пацаніў, што хутчэй за ўсё это страх перад тым, што украінцы могуць зайсці на беларускую тэрыторыю. Вот у чым прычына, разумееш? А гаварыць пра русакоў тое, што вот глядзіце, на сённяшні дзень у прынцыпе прысутнасць расійскіх войскаў яна мінімальная. Это 2 станцыі РЛС, это Вілейка і Івацевічы. Это трошку бараны. Ну, Івацевич, Ганцевич тут паміж гэтымі пунктамі, да. Трошку ў Барановичах супрацьпаветраная абарона і як бы так анклаў яны самі сабе зрабілі, яны адціснулі ў беларусаў яшчэ ў канцы 21-го года. Зябраўка это былы аэрадром авіяцыі дальняга дзеяння, які Беларусі не быў патрэбны, то вот русакі, заехаўшы на тыя навучанні быццам бы, якія закончыліся з заходам з беларускай тэрыторыі з акупацыйнымі дзеяннямі супраць Украіны, яны адціснулі ў беларусаў якраз гэты аэрадром з усёй інфраструктурай, з гарадком жылым, абнесліся калючым дротам, міннымі палямі, і вот што яны там твораць, вот это ўжо другое пытанне. І калі Украіна падымае пытанне рэтранслятораў, то я бы першую чаргу звярнуў бы увагу на эту самую Зябраўку. Відавочна, што ў Расіі ёсць свой нейкі канцэпт, які яна здзяйсняе паслядоўна. Глядзіце, на сённяшні дзень Зябраўка это 30 кіложметраў ад Украіны, то бок Украіна нават ствольнай артылерыяй можа яго накрыць. Але ж пры гэтым русакі як бы так працягваюць там нейкае будаўніцтва, то бок на спадарожнікавых здымках пастаянна з'яўляюцца нейкія кучкі грунту, якія вынялі з-пад зямлі, то бок пастаянна ідуць нейкія работы. Значыцца, яны разлічваюць, што ім спатрэбіцца аэрадром авіяцыі дальняга дзеяння. Я асцерагаюся, што это якраз вот для работы будучай па Еўропе. І побач яны адціснулі таксама аэрадром Бокаў. То бок 2 аэрадромы АДД, яны, якія яны лічаць, яны іх даводзяць да толку, яны іх рамантуюць, то бок у перспектыве яны разумеюць, яны ім для чагосьці спатрэбіцца. На сённяшні дзень это ў прынцыпе ўсе асноўныя сілы русакоў, якія ёсць на беларускай тэрыторыі, яўна это не ударны кулак. Я б звярнуў вашу увагу на тое, што да, з аднога боку беларусы падрыхтавалі па вымогі русакоў і чыгунку, і рампы, і ўсё. Але ж вот я бы пачынаў хвалявацца якраз тады, калі ў Беларусь пачнецца масавы завоз расходнікаў. То бок, калі павязуць набоі, калі павязуць снарады. А вот калі расходнікі масава пачнуць завозіць, вот тады это будзе сведчыць, што русакі нешта задумалі з беларускай тэрыторыі. Пакуль это нічога няма, то я бы, у прынцыпе, і лішняе, як бы так, і не хваляваўся. Шановные глядачи, просьба подписываться на наши каналы «Пора». Наберите «Пора толк-шоу» в ТикТоку, трапите на наш канал, популярный канал. И радио «Рация» у ТикТоку. Коли подпишетесь и на тое, одразу в рай. И, конечно, в Ютьюбе. Каналы «Пора» напишите «Пора Беларусь» там, альбо «Пора». Выдасть наш канал. И канал «Радио Рация». Подписывайтесь, кому это беспечно, допомагайте, сприяйте. Но я читаю некоторые комментарии. Значится, гости нагнали пуху, вот такі комментар, что мы тут заполохваем и так далей. Шановные милые люди, я стою перед вами живы толькі з тае прычыны, што я сыходзіў з найгоршых сцэнароў. Мяне б ужо не было. Раю вам в гэты момант, будзе наперадзе пераломны момант, не будзе гэты хрустальны сосуд таким доўга заставацца. Поверьте мне, раю вам прыслухацца і не хаханькі-хіханькі, а рыхтавацца да гэтых сцэнароў. І вельмі сур'ёзна да іх ставіцца. Таму што мы сёння бачым? А мы бачым сітуацыю, што Украіна, у якой вельмі складаная сітуацыя, экзістэнцыйная пагроза над Украінай. Яны пачалі вельмі прагматычна дзейнічаць. Так? Яны рэальна ведуць пуцінскую ўладу да дэстабілізацыі. Нават эти удары па Вайлдберрис могуць навернуць, грохнуць всю банкаўскую сістэму Расіі. Эфект на Беларусь вокамгненны праз дні. Просто обвал, просто пожар. Вот что будет. Тому, шановные глядачи, слухайте и набирайтесь мудрости
И не трапляйте ў палон ілюзій, што вот сонейка свеціць, все хорошо. Я хочу працягнуць, Сергей. Значыцца, мы пазней адкажам на пытанне гледашоў. Больш за тыдзень таму Лукашенко зрабіў прызначэнне ва ўзброеных сілах Рэспублікі Беларусь. Это вельмі можа нешта азначаць, можа не азначаць. Рыхтуюцца яны зараз атакаваць Украіну ў безвыходнай сітуацыі, а Путін все паставіў пытанне рубам. Не рыхтуецца. Вот скажы, калі ласка, генерал-майор Александр Масолаў прызначаны на пост намесніка міністра абароны па тылу. І генерал-майор Дмітрый Бітны узначаліў галоўнае ўправленне баявой падрыхтоўкі. Вот я зараз хочу показать фотоздымки этих генералов. Может быть, сярод іх ёсць герои нейкія, хорошие люди. Вот, значится, Дмитрий Бітны, бачыце? Ну, такі лысы мужик на церцеле чымсьці падобнай па прычосцы. Может быть, это вот таемны беларускі нацыяналіст, патрыёт, у хорошем сэнсе слова. А вот, значится, Александр Масолов, некое прозвище не наше. Кто это такие? Что означает это призначение? Евген, по-перше, все призначение по тыловиках, это по выніках проверки. То бок, вот ту проверку, якую абвяшчаў, заўважце, не сам Лукашенко, не Хрэнін, а Вальфович. То бок Лукашенко уже колькі месяцаў прывучае до того, что як бы секретарь радбеза, саўбеза нашага можа непасрэдна выходзіць на кіраўнікоў вялікіх злучэнняў, выдаваць ім каманды. Агулам я бы вот этот аспект у большай ступені адзначыў, чым прызначэнне этих генералаў акрэсленых. Бітны, глядзіце, я вот наколькі са служыўцамі здолеў пагаварыць, гавораць, што ён кар'ерыст. У прынцыпе, ніякі. Нічого там беларускіх сентыментаў ніякіх няма. Хутчэй за ўсё, вельмі любіць ён падчас сумесных навучанняў з русакамі хадзіць пеўнем перад імі, хваліцца, які ён больш рускі, чым яны, То бок, это традыцыйна як бы на сённяшні дзень, таму што трэба разумець, што у нас ВКР, военная контрразведка, яна традыцыйна у Беларусі належыць ад моманту уцаравання Лукашэнкі, у прынцыпе, Расіі. І у нас допускаюцца усялякія, скажем так, палітычныя погляды, усялякія, але ж у межах вот ад савецкага чалавека до рускамірскага. На жаль, беларусы, нармальныя беларусы, беларусацэнтрычныя, это не тыя людзі, якія застаюцца ў войсках. Але ж тут ёсць цікавы момант, глядзіце, таму што, вот, напрыклад, камандзір заходняга аператыўнае камандавання цягне на месца Бітнога якраз палкоўніка Шыліна. А полковник Шилин, яны калісьці разам служылі, былі падначаленымі. Ён зараз вучыцца ў Маскве ў акадэміі генштаба. І прычым вучыцца яму яшчэ засталося паўгады. То бок, не можа паўгады, як бы так, ведомство быць без кіраўніка. Але ж тым не менш, вот камандзір заходняга аператыўнага накірунку, кіравання, да, ён менавіта ўсё ж такі просіць Хрэніна нейкім чынам вырашыць пытанне, ці перавесці гэтага Шыліна на завочнае, ці што. Я агулам, паглядзеўшы на эту сітуацыю, задаўся пытаннем. У нас, у прынцыпе, ёсць створаная кафедра генштаба пры Беларускай акадэміі Міністэрства абароны. Мы разумеем, што узначальваюць, у прынцыпе, палкоўнікі, вядуць палкоўнікі. Я запытаўся, я кажу, слухайце, а там як бы так, людзі з большым маштабам, там, напрыклад, генералы нейкія. Мне, як прыклад, як бы так, важнасці беларускай кафедры акадэміі генштаба правялі прыклад, генерал Муравейка прыязджае к часам лекцыі праводзіць. Я кажу, чакайце, генерал Муравейка это якраз сведчанне дэградацыі, а не сведчанне якраз уздыма, як бы так, прафесійнага ўзроўню беларускіх будучых гэтых акадэмікаў, да. На жаль, перавяліся ў Беларусі такія людзі, як генерал-палкоўнік Шпак, калі памятаем у свой час, калі арганізоўвалася Беларускае міністэрства абароны, ён быў гатовы тады пераехаць у Беларусь, але ж, на жаль, тады нешта не ўзгаднілі, нешта не зразумелі, тая ж апазіцыя, якая была ў Верхоўным Савеце, тады выказалася супраць яго. І стаў мега пракрамлёўскім гадам.
Да. Але ж заўважце, вот я узгадаю две персоны Шпака і, напрыклад, таго ж Маргелава, Васіля Маргелава. Калісьці нават ВДВ расшифроўвалі жартам войска дядзі Васі, то бок это беларус, это нормальны беларус, які заканчиваў як бы так беларускамоўную школу. Так вот в этом и есть сутность Москвы, вот этой вот империи, что яна усіх таленавітых людзей з Беларусі, з Украіны несэнс выцягвала да сябе і як бы так перапрашывала на свае мазгі. Я да чаго, што я вельмі асцерагаюся, што вот такія як палкоўнік Шылін, закончыўшы акадэмію генштаба ў Расіі, яны прыедуць перапрашытымі. Вот у чым бяда. Я маю цудоўны прыклад, вот мой аднакурснік пасля развалу Савецкага Саюза з Туркменіі паехаў у Москву вучыцца, свядомы хлопец, які по-беларуску мы разам гаварылі, разам як бы так, багата чо тварылі. І тут ён прыязджае з Москвы пасля этой акадэміі, даруйце, Крэмль тырчыць не толькі з галавы, але ж і з задніцы, блин. І ў прынцыпе, вот ён до конца свайго жыцця, ён так і не змог выкінуць вот эту крамлёўскія ўсе кадыроўкі. Я чаму асцерагаюся, што вот такія як палкоўнік Шылін, вяртаючыся назад з Москвы, то это як бы так, это нават не агенты ўплыву, а вот чыстая, скажем так, рука Москвы. Але Сергею, не трэба так ужо на людзей накатываць, таму што іх рэальна перапрашываюць. Вот што ты казаў, адкуль што тырчыць? Вот праз гэта месца іх перапрашываюць. Яны вяртаюцца чамусьці, у тым ліку, былі такія звычайныя сярэднестатыстычныя людзі, сталі ЛГБТ-людзьмі на здзіўленне. Вот это любители русского мира. Вадим Гігін. Азаронак, чаму вы думаеце, ні жонкі, ні дзяцей у Азаронка няма? Потым, генпракурор Швед, таго не перапрашывалі і без гэтага. І вельмі многія, ёсць агромны спіс. Некаторыя бел-чырвона-белым сцягам махалі, Алексей Дермант. Все вот з гэтай кампаніі. Яны там у Москве падпісваюць нейкі пакт з сатаной і становяцца збачэнцамі. Это факт, сябры. Прабачце, это не канспіралогія. А то мяне тут спрабавалі абвінавачваць. Ведаеце, я некаторых жартаўнікоў у Ютубе, хто там ха-ха-хі-хі, пісалі каментары, падкалоць мяне. Выдаляю паціху. Мы высока мецім, не трэба з нас пацяшацца. Міла жартаваць можна, але не больш за тое. Сергею, украінцы дадуць у косці Пуціну? Ситуация, ці там парытэт на вайне, нічога асаблівага. Гэта удары по Вайлдберзу, праблемы з бензінам, Трамп падключаецца. Вот я чакаю, для нас шанс, просто калі все будзе як сёння працягвацца, не стане Беларусі, конец нам. Русіфікацыя, знішчэнне ўсяго не будзе Беларусі. Я вельмі спадзяюся, што украінцы дадуць у косці Пуціну. Будзе так ці не? Ці варта на гэта разлічваць? Што нават не паспеюць кантынгенты ў Беларусь уводзіць, даць Пуціну там ядзернымі зброямі біць. Дэстабілізуюць ці не? Глядзі, на жаль, на сённяшні дзень, у прынцыпе, можна гаварыць пра апазіцыйную вайну, і пакуль што нават вот этымі глыбокімі ударамі, у прынцыпе, Украіна проста стрымлівае. Не больш таго, яна не можа пакуль перайсці ў наступ. Украінцы малацы ў тым плане, што яны абралі зараз абсалютна слушную стратэгію, это перанос вайны на тэрыторыю Расіі. То бок, разумееш, на место вот этого рускага патрыёта, як бы так, седзячы ў мягкай фатэлі, клацаючы пульцікам ад тэлевізора, пераключаючы праграмы, папіваючы піўко, як бы так ласа разважаць, ага, Крым наш, там это наше. А ты паспрабуй это зрабіць, калі вот у тебе там шыбы павыбіваныя этим дроном, калі электрычнасці няма, калі это паліва няма. Ды калі яшчэ это з Вайлдберз ты нічога не закажаш, дастаўку ніякую. То бок я так разумею, што вот это якраз на глыбінны народ уздзейнічае больш сур'ёзна нават. Як самі русакі жартавалі, што неожиданно в борьбу между телевизором и холодильником вклинилась бензоправка. Ну а тут яшчэ можна добавить яшчэ як бы это самая доставка, да. Глядзіце, з часоў як бы так, я не ведаю, Наполеона, напэўна, лічылася якраз вялікая тэрыторыя Расіі, якраз гарантыя таго, што яе немагчыма заваяваць. Але ж Украіна вот со сваімі далёкабойнымі дронамі, я спадзяюся, што ў бліжэйшы час з'явіцца таксама балістыка, а ў прынцыпе мяняе правілы гульні. То бок на сённяшні дзень это вялізная тэрыторыя для Расіі робіцца праклёнам, а не
а не здабыткам, тому что пойди ты упільнуй такую огромную тэрыторыю, не напасешься этой супрацьпаветранай обороны і ўсяго астатняга. No. А глыбінны народ як бы незадаволенасць ягоная ўсё роўна будзе расці, тому что это добра, паўтаруся, ў мягкай фатэлі, там седзячы, калі ў цябе цёпла, ўсё класна, расказваеш, што Крым наш, ура, ура. І зусім не так, калі яны ж ужо бачаць, колькі іх гіне. То бок у Расіі нездарма ж яны абмяжоўваюць, выключаюць той же ж тэлеграмы, абмяжоўваюць той же ж інтэрнэт, і менавіта ўсё напярэдадні як бы вялікай этой мабілізацыі. Тому что яны разумеюць, што русакі ўжо не дужа самі хочуць ісці гінуць за шызу Пуціна. Вот у чым пытанне. Я ўсё ж таки асцерагаюся, што будзе нейкі сур'ёзная, скажем так, зараз, магчыма, другая серыя можа і закончыцца ў наступным годзе, напрыклад, але ж будзе трэцяя серыя. І я разумею, што ўсё ж таки Еўропа ўжо пераключылася на рэйкі падрыхтоўкі. Ну, напрыклад, немцы тыя ж пагаворваюць, што яны ўжо пачалі распрацоўваць планы трэцяй сусветнай. То бок, калі немцы пачалі, то это гаворыць, што цераз колькі гадоў яны будуць гатовы, Еўропа будзе гатова. Ну і ўсё ж такі Штаты правучылі Еўропу. Штаты, ну, практычна 20 гадоў самі неслі это самае ў сваіх руках парасон бяспекі, як бы угаворваючы Еўропу, што давайте скідвацца на абарону, але ж, ну, Еўропа як бы не хацела, таму што, ну, у нас ёсць, маўляў, іншыя артыкулы выдаткаў, навошта. А тут як бы так Амерыка жорстка поставила на место, і Еўропа, я гляжу, як бы так сур'ёз занялася павелічэннем сваіх военных бюджэтаў. Поглядзіце на тую ж Польшу, поглядзіце на тую ж Нямецчыну. Я уже не кажу про маленькія, як бы так, суседзі наша Літува, як бы так нават яны як бы стараюцца як мага, як бы так больш выдзеліць на абароннае ведомство. Так что я так разумею, што Расія дастане ўсё ж таки ўсіх, і вот эта міжнародная коаліцыя будзе ўсё ж таки змушана ісці дабіваць іх у іхняе логава. Чаму я кажу, што в прынцыпе самае важнае, што пры вызвольным этом походе на Москву, что это все ж таки поход, ён будзе цераз Менск. Тут ніяк уже не открутишься. Я спадзяюся, Лукашенко не зможа уже никому продать ніякую свою эту, что типа поверьте крайний раз, а то вот будут стоять российские войски в Гродно и в Бресте. Так а что, яны и так... Лукашенко зарабіў вялізныя памылки, разумеете? Вот подписавши эту ядерную зброю, это ж троянский конь. То бок ёсць яна ці няма. Але ж паколькі договор подпісаны, то зараз Расія пры любым транзіце ўлады, які не будзе ёй падабацца, яна можа ўводзіць свае войскі, патлумачыўшы тым, што ну мы ж чыста вот заходзім для таго, каб гарантаваць, што ядерная зброя не патрапіць у рукі нехарошых людзей. No. Сергею, ну я хочу вклиниться, пакуль там праблемы з гукам здарыліся. Што калі все там заморозится война и гэтак далей, все это зноў сыдзе з рук, умыюць ружкі расіяне, они дэстабілізуюцца, не разваляцца. Ты паглядзі, коэфіцыент нараджальнасці у Беларусі, як ва Украіне, якая воюе, 1. Катастрафічны. Беларуская все знішаецца, этноцид. Просто не становится на вашах краіны, як Беларусь. Адбываецца анексія. І тут уже некалькі гадоў хопіць, каб Кремль сажраў Беларусь. А абараняць ніхто не збіраецца. І вот пытанне ад гледашоў. Я буду паціху пераходзіць да пытанняў ад гледашоў. Дарэчы, сябры, подписывайтеся на наши каналы. У ТикТоку, у Ютьюбе, на каналы Радио Рация. Напишите там Радио Рация Беларусь, Радио Рация по-нашему. Пора напишите у Ютубе там ці в ТикТоку, атрымаеце вот каналы, подписывайтеся. На меды, незалежныя меды, якія не дергают за ниточки. Дык вось про анексію Беларусі. Ты не думаешь, что она здарыцца? Что люди не просто так цікавятся? За беларускую мову тебе могут посадить. Все, этноцид. Нам патрэбны сёння змены праз месяцы. Праз 2 гады будзе позна, не стане такого проекта, як Беларусь. Что ты думаешь про это? Глядзі, на жаль, у психологии белорусских офицеров мало что меняется. То бок вот эта адмоўная селекция, якая вядзецца у тым ліку і военной контрразведкай, калі ўсё больш-менш разумныя, здольныя да прыняцця самастойнага рашэння, яно выдаляецца паслядоўна. Застаюцца людзі, якія як бы так, ну чыста як чалавек функцыя, выконваюць задачу ўсё.
Я крайний раз смог заезжать у Беларусь вот у жніўні месяцы. Мы звычайно збіраліся. В 2014 годзе, 2014, якраз пасля оккупации Крыма, а у нас был сбор, мы з'язджаліся 25 гадоў, як мы атрымалі лейтенанту. И я своим тады однокурсникам сказал, я кажу, хлопцы, вы разумеете, что вот зараз вот Украину обскубуть, а потом нас сожруть. На что мне абсолютно шчыра, як бы хлопцы, поціснуўшы плячыма, кажа, ай, Серега, не дуры голову, блядь, там наверху порешают. И вот то же самое я зараз чую от белорусских офицеров, полковников и вышэй, да, про то, что не, ну это ж вот хай Лукашенко уже там вырашае, каб нас не поглынули, ну а мы ж калі что, мы уже... Причем ва ўсіх логика такая, что ну да, мы разумеем, что калі як бы так нас долучат до России, то нас отправят куды-нибудь на Камчатку с Чукоткой служить. Ну але ж, ну як-небудзь вот уже калі ўзнікне ситуация, тады уже и думать будем, як вырашаць. То бок вот таких вот героев, якія могли б здольныя да вот сур'ёзна вот узять на себе инициативу, я по сутнасці не бачу. Частка силовиков меня спрабуе як бы пераконваць у тым, что маўляў, Лукашенко не толькі асцерагаецца, што Украіна як бы так зойдзе, як бы так, ну, для Украины, я нагадаю, Беларусь это абсолютно законная военная мишень, потому что як бы так, ну, войски пропустили, ракеты ляцелі, то бок это цалкам дастаткова для того, каб Украина разглядала Беларусь як ТВД. Ну, але ж пры гэтым як бы сілавікі гавораць, што Лукашенко боится оккупации з боку России. Ну, але ж пры гэтым, по-моему, вот усё робіцца. І калі яны мне гавораць, што, напрыклад, калі будзе загад, то вот мы супраць России, я кажу, хто по пальцах пералічыць. Вы ж пойдзеце ўсе здавацца, блин, ну. Я не бачу, хто ў Беларусі як бы так здольны. Вот адзінае, калі, разумееш, калі ў России пачнуцца смутныя часы, там якія-небудзь зноў пустенька разем там у іх паднімецца, ці яны там падзеляцца на якіх-небудзь там чырвоных з белымі і пачнуць ганяць друг дружку. Вот тады як бы так беларускія сілавікі, да, магчыма, Лукашенко дасць каманду перакрыць мяжу, каб спыніць гэты поток беженцаў. Вот это адзінае, по-моему, на што яны здольныя як бы ў плане захавання Беларусі. Не больш таго. Усё астатняе ідэалагічна, практычна, ну это вот протокол выжывання і ўсё, разумееш? То бок это не 300 спартанцаў, якія я не бачу пакуль вот таких вот, хто бок рэальна мог вот з боку лукашэнкаўскай Беларусі стаць абараніць Беларусь. Дазволь, Сергей, мой прогноз. Да. Ну, каб зараз сябе это 300 спартанцаў показали, то это былі бы іх адразу ў навінкі, ў психбольніцу можна было везці. Так. Это первый момент. Другое, вот это вот карьеристы, Битны, Шмитны, все вот эти офицеры, вот они могут, они не могут. Что там могут? Змогли ж адмазаться, не уваходить в Украину, вот на Киев у 2022 году? Штосьці могли? Штосьці змог это генерал Гулевич, кіраўнік Генштаба, каб не улезці ў катастрофу. Таму я думаю, что и люди там теоретично могут быть, ситуация не склалася, на жаль. Ну, большасць мы разумеем, сядзяць з языком у срацай, пляваць мне на іх хацелася. Все будзе новае, всю сістэму трэба зносіць пад корань, ніякіх кампрамісаў з гэтымі сатаністамі быць не павінна, а нармальныя людзі, якія не рабілі злачынстваў, стануць часткай новай сістэмы. Вот хто для нас хаўруснік? Не амерыканцы, не кітайцы, Украіна. Украіна адзіная дзяржава, якая не стане нас зжараць, гісторыя показала. Нават падзеі пачатку 20-го стагоддзя, калі ўсталёўвалі Украінскую Народную Рэспубліку і разглядалі там палову Беларусі як Украіну, чым это скончылася? Яны далі крэдыт Беларускай Народнай Рэспубліцы і дамовіліся пра ўсё. Вот які быў гістарычны момант. Калі ляцелі ракеты з Беларусі, ну ясна, расійскія ракеты, яны не білі па Беларусі, толькі па этой зябраўцы. Украінцы, генетычны код такі, такое ўжо моцнае войска. Трэба было паставіць на карашкі гэтага Лукашэнку. Не, все адно, іх хвалюе, ім не хочацца, каб у Беларусі была лінія фронта. Яны не хочуць, шчыра, вот вайскоўцы украінскія. Людзі, якія удзельнічалі ў баях, гаварылі мне не аднойчы, мы не хочам, каб так было. Не дай Бог, вот з такой цеплынёй ставяцца да Беларусі. І мы павінныя быць адно стратэгічнае цэлае у геапалітычным вымярэнні. І тады вот это вось хаўрус, гарызантальны, вертыкальны, любы. Вот это можа быць стаць на фоне там пэўных дэстабілізацый у Европе мігрантамі і гэтак далей новай
геапалітычны цэнтр у свеце, які стане адным з самых моцных. Вот такая перад намі перспектыва. Я спадзяюся, Господь створыць умовы, каб все змянілася. І все мы здзівіліся, і я, і вы, Сергей. Мы яшчэ спытаемся, я зачытаю там пэўныя пытанні ад гледачоў, але... Можно невеликую ремарочку? Я с 13-го года я бегал с концептом Белорусско-Украинского союза, и я, в принципе, тады багато... Я перабраўся в Украину, каб прасоўваць, в принципе, этот проект. Но, на жаль, тады Украина была упэўненая, что мы ідзе ў еўразвяз, то бок не муці тут это, вот не замінай, не становіся на дорозе. Я кажу, слухайте, у еўразвязе вы так же ж не патрэбны, як і мы. То бок нам трэба свой хавру ствараць у першую чаргу. И вот тут вот мы все ж таки хочем, мы не хочем, мы выходим на то, что Балто-Чорноморский союз, ці міжмор'е новое. Все ж таки я лічу, что мы стратегічна, у нас няма іншых варыянтаў. Для того, каб супрацьстаяць, ну, конечно, до того моменту, пакуль Россия не посыпется канчаткова, потому что я лічу сённяшнюю Россию ничто не звязывае. Вот что аб'ядноўвае Крывіча у Смоленску з якім-небудзь чеченцам у Грозным ці татарынам в Уфе, а? По-моему, ничего. Ці ў Казани, да, перепрошаю, да. Не до империи. Ну да, пашпорт российский, и як бы так российский рубль, а закончится российский рубль, и все. При Советском Союзе хотя бы была коммунистичная идеология, якая об'ядноўвала, а на сегодняшний день ее нема. No. Вот эта идея, это русское свету, ну, слушайте, ну, это ж настолько натянуто, что называется, сова на глобус, что ну, просто яна ж само порвется. И можно я додам про расейцев, хороших русских, плохих и так далей. Недавно мне трапилося відео. Есть таки украинский журналист Дмитро Гордон, не который лічыць добрым аналітыкам, не который фантазером, які пирамидки продавал. Популярная особа у русскім міры. Таму што рускамоўныя ў яго эфіры. Я пабачыў, но тым не менш ён кіянін, ён на баку Украіны, это Гордон. І была размова з расійскім журналістам Кашыным, нейкі там штрых, папулярны журналіст. І гэты Кашын, Дмитрий, а что вы думаете? Крым вернется в Украину? Вот это рожа имперская, як из себе хорошего русского строить. Сидит и с Гордона потешается, что все там, кто вы такие? Мы русские, с нами Бог, мы там великие, на вот это хорошие русские. А ты, дурачок, ничего у вас не отрымается. Не, милые мои дорогие, вы не на тых напали. Попередживал Джахар Дудаев. Сунетеся в Украину, поломаете зубы. Тому, что вот цікавые словы сказал мадяр Роберт Броуди, что там, маючи на увазі, я так разумею, другую сусветную войну, не вельми мадяр там, во всім спектрі історії обознаны. Всякое бывало в истории Украины. Но Украина была и украинцы, вельми важной складовой перамоги Советского Союза, назовем так, у Великой Отчинной войне. У сённяшняй вайне Кремль воюе супраць украінцаў, якія, будучы ў колькасці шматразова меншай, надзіраюць ім задніцу, так можна сказаць. Тэрыторыі ў дзесяткі разоў адрозніваюцца. Украінцы іх паставяць у непрыгожую позу. Вот чым это скончыцца. І будзе дэстабілізацыя ў Расіі. Паслухайце, пашуйце мои словы. Я чакаў гэтага яшчэ ў 24-м годзе. Не выйшла, много агентуры ва Украине. Памылки там. Не думаў, што Захад такі крывадушны. Што яны сёння некаторыя гатовыя на Захадзе Украіну разарваць. І гатовыя прадацца на паслязаўтра. Але скончыцца дэстабілізацыяй моманта, якога не было апошнія 500 год. Таму вы таксама, шаноўныя украінцы, вот нас глядзяць у тиктоку, бачу, што вельмі шмат каментароў ад украінцаў. Вы зразумееце, што мы жылі ў таталітарнай дзяржаве. Украінцы свабодныя, яны анархісты. Нас, на жаль, маскалі взялі пад пяту. Занадта важны быў для іх гэты беларускі плацдарм. Не змаглі мы своечасова пазбавіцца ад гэтых путаў, і шансаў такіх не было. Як падчас другой сусветнай не маглі аўстрыйцы. Францыя, якая дзяржава з якім патэнцыялам, гэтых акупіравалі на раз-два. Так здарылася з Беларусю. Но это вот ганебный этап нашей истории. Все изменится.
на вялікія перспектывы для Беларусі і для Украіны. Вось у што я шчыра веру і што дае мне змогу жыць далей за межамі маёй бацькаўшчыны, ледзьве захаваўшы жыццё. Сергею, дарэчы, пра Украіну. Значыцца, офіс генпракурора Украіны атрымаў зварот ад адміністрацыі прэзідэнта пра магчымую крымінальную справу супраць Лукашэнкі. От прайшла такая інфармацыя. І офіс генпракурора вызначыць, заводзіць справу супраць Лукашэнкі, не заводзіць, а можа быць завядуць, Лукашенка нават да Гаагі не даедзе, і што-небудзь яму прысудзяць, растапіць яго, раздзяліць на часткі і растапіць у салянай кіслаце. Жартую. Украінцы – это вельмі гуманныя людзі. Ну што это азначае ўсё? Ну, что означает? То, что белорусы шукают, як бы так, шляхи вырашэння сваёй бяды. То бок, ну, мы реально разумеем, что на сённяшні дзень мы без дапамогі, в прынцыпе, той же Украины, мы не здольныя самі вызваліцца. Украина, Европы, да. В першую чаргу Украины, конечно. В першую чаргу, да, я спадзяюся, в першую чаргу, конечно, Украины, да. Ну, мы уже с тобой акрэслівалі, что сапраўды у нас багата, мы разам в одной дзяржаве пражылі багата гадоў, напэўна, ну, может быть, толькі з Літвой болей, да? А так, напэўна, на другім месцы, напэўна, Украина для нас. Потому что мы разом были, по сутнасці, ну, тая ж Киевская Русь, потым тое ж наша Великое княство Літоўскае, да, а потым Рэч Паспалітая, да, якая закончылася як бы так неудала, тому что ну вот ты ведаеш, асэнсоўваючы Рэч Паспалітую, вот мне падаецца, якраз мы, беларусы, літвіны, якраз і выступалі вот тым вот дэмпферам паміж украінцамі і палякамі. То бок на сённяшні дзень мы ж бачым, як адбываецца, скажем так, маскоўская агентура нацкоўвае Польшчу супраць Украіны. Ну, але ж пры ўсім пры тым я вельмі спадзяюся, што палітыкі пагуляюцца, але ж ёсць і сярод украінцаў дастаткова разумных, стратэгічна разумных, і сярод палякаў, то я спадзяюся, што ўсё ж такі, што не ўдасца Маскве як бы так здзейсніць свае планы па расколу. Ну, але ж перспектыва, конечно, звязана с Украиной. Тое, что подают у суд, это як бы так, это добра, это, скажем так, такі сур'ёзны гак для Лукашэнкі будзе. Каб ён не адчуваў сябе тут, што ён тут трымае ўсіх за одно месца, да. І самае галоўнае тут, разумееш, тут нават не то, што ён ідзе ўжо до свайго завяршэння. То бок это незваротна тое, што колькі яму там Бог адмерыў, яно як бы, ну, яно ідзе до завяршэння ўсё. Але ж у яго застаецца дзеці, сям'я. І вот калі вот этот суд прызнае Лукашэнку, то это, в прынцыпе, то сямейка можа паўтарыць лёс сям'і Каддафі, напрыклад. То бок калі яны спадзяюцца, што яны з'едуць у свае арабскія эміраты, як у Мінску жартуюць, это южная резиденция наша, да. Что вот калі сямейка, калі Віктор, калі Миколай, Дмитрий, калі яны спадзяюцца, што яны пераедуць туды і будуць добра як бы так жыць на этой грошы, накрадзеныя ў беларусах, да, то вот пры такім раскладзе, калі ўсё ж таки будзе суд над старэйшым, то я думаю, што ўсю сям'ю спасцігне не вельмі як бы такая вясёлая доля, якую яны яўна не мараць для сябе. Я прапановваю перайсці да пытанняў ад гледачоў. Шаноўныя сябры, я прафесійны журналіст. Но ў стрымах я дазваляю сабе часам пэўную вольніцу, часы такія. Я прашу паставіцца да гэтага з разуменнем. Просьба падпісацца на каналы Пара і Радыёрацыя ў Тіктоку. Просьба падпісацца ў Ютьюбе. Каму гэта бяспечна? Чамусьці рэжым у Беларусі нам проста обрубили все магчымасці і в Беларусі, і за мяжой, і всякие заходнія фонды нас лічаць. Вот проект Парашу, вот ворагі для іх чамусьці мы. А мы ж самыя дэмакратычныя, самыя патрыятычна настроеныя да Европы людзі. Но мы не готовыя мірыцца з лізаблюдствам і крывадушніцтвам. І назіраць, як проста і Беларусь, і Украіну на наших вашах давалі просто сажраць. Калі б не казакі, нас всіх ужо бы не было. Так, пытанні. Ну, тут хутчэй рэакцыя, што Францыю не паглынулі. Там жа ж не забывайцеся,
што ўжо вайна ва ўкраіне цягнецца, як ужо амаль скора будзе як другая сусветная па працягласці. А ў Беларусі ўжо нават прапагандысты абяцаюць знішчаць усё нацыянальнае. Прытым, як я ўжо сёння ў эфіры сказаў, прапагандысты чамусьці, я гэтага не разумею, з ЛГБТ-супольнасці. Гігін – это 100% факт. Азаронак, ни дзяцей, ни сем'і, 30 год. Ну і куча там. Ну вот это вот, дарэчы, Ігор Тур, ён не. Таму яму Лукашенко і дом даў. А Азаронка вот з этой прычыны не вельмі хоча яго прасоўваць па кар'ернай лесвіцы. І там і в силовиках генпрокурор Швед, генерал Воронин. Я думаю, что и вот эти некоторые вот бравые офицеры, их перапрашылі ў Москве праз вот тое самае месца, і яны сталі ЛГБТ людзьмі. Ну такія вот чамусьці такія вось не ведаю, так дзейнічаюць у России. І сам Путин любіць мальчикаў, і Жирыновскі быў ЛГБТ чалавекам. Чамусьці вот там Содом і Гамора, чамусьці там вот яны нетрадыцыйнай арыентацыі. Чаму, Сергей? Ну, Бог, ты мне задаешь такое пытанне. Калі это... Ну ты ж гаварыў пра перапрашыўку. Як перапрашываюць, я ўжо апісаў. Чаму яны... Я гаварыў у першую чаргу пра перапрашыўку па мазгах, па зместу галавы. Я пра это. Не, там яшчэ і другое перапрашываюць. Ну, а перапрашываюць, слухай, вон колькі скандалаў было ў РПЦ, Руская праваслаўная царква. Мой сябар, вельмі блізкі калісьці, ну, ён высокі міліцейскі чыноўнік беларускі, то ён расказваў, як это Філарэтам, да, Філарэт у нас быў мінулы, это мітрапаліт, да? То вот людзі з МВД цудоўна ведаюць, што у Філарэта збіраўся кружок цэлы, вот таких вот, да, актыўных, пасіўных, як яны там уже мяняліся, не мяняліся, это ўжо іхнія праблемы, но але ж я так разумею, это традыцыя, і паколькі так РПЦ на сённяшні дзень это адзін са столпоў, скажем так, расійскай дзяржаўнасці, то я не здзіўляюся, што як бы так это самая з'ява як бы так пролазіць ва ўсе сферы жыцця. Ну так. Пры тым, што калі людзі, ЛГБТ людзі адкрытыя, все, няма ніякіх пытанняў, ніякіх праблем. Вот увогуле ў асяроддзі журналістаў, да няма пытанняў ніякіх. Якая розніца прафесійнай якасці чалавека лезці ў прыватнае жыццё? Но калі ты прапагандыст, калі ты там пра традыцыйныя каштоўнасці, ты такой рускамірец, а потым аказваецца, што ты просто там ЛГБТ-рэкардсмен, хаваючы гэта, вот это я асуджаю. І вот гэтыя людзі сёння займаюцца паляваннем. Сергей до нас з ТикТока. Пишут, что украинский народ не хотел войны. Да все ясно, само собой. Так и белорусский народ войны не хочет. Причем консенсус ни военные не хочут, ни цивильные не хочут. Конечно. У людей мурашки от моей промовы. Чамусьці мы апынаемся, Сергей, блізкімі от звычайным украінцам, прытым заходнім, усходнім, з Харкова, з Львова там і гэтак далей. Блізкімі, і я сябе адчуваю, я б жыў там. Я ж і посвідку меў там і гэтак далей, але не атрымалася, сям'я ж, дзеці, не атрымалася, гатовы былі падчас вайны пераязджаць. З-за правалочак бюракратычных, там з дакументамі і гэтак далей, легалізацыямі, на жаль, не атрымалася перабрацца. Ну вось, некаторыя каментары скрытыя, тут нам падліцы нейкія пісалі таксама. Ну, пишут, что Лукашенко нічога не вырашае, відаць, не вырашае. Так, што ў нас там? Стрым ідзе, будзе ісці стрым. Вот, карыстальніца Аліна Волошина, прозвішча як у мяне. Бачыце, мы вельмі падобныя. Часам тыя ж імёны і тыя прозвішчы. Не нацягивай саву на глобус. Ну, сябры, пабачыце, як я нацягваю саву на глобус. Калі я яе не нацягваю,
Калі все будзе вот так працягвацца, нам гайка. Нам гайка. Я вам кажу. Нас вітаюць розныя гарады. Днепр. Да. Лукашенка один фіг ретранслятори не вимикає. На що він розраховує? Сергій, от, до речі, цікаве питання. З ретрансляторами явно, ну, были это удары по Заходній Україні. Вось, день тому, сутки тому. Працують ці ретранслятори? Да, ну, чого і не хочуть. Євген, по-перше, що уявляє собі ретранслятор? Як ми жартом говоримо, що самий перший московський ретранслятор – це у нас Лукашенко. А все остальне – це технічні девайси. Да. Так от, що уявляють собі ці технічні девайси? Коли, якби так, ну вот по логіці заходиш, то це накерована антенна з ресівером, ну і, в принципі, по ідеї, вона мусить довішуватися до вот, антенн операторів сотової сувязі. Я нагадаю, що у нас якраз от ближче до України у нас панує в основному МТС. А МТС, белорусский МТС, ну, зрозуміло по назві, що це не вельми белорусский МТС, що мінімум 49% акцій – це русаки. Так. То бок русаки самі можуть нешта довішувати. А беларусы, вот колькі мы не просили, як бы так, наших сяброў по розных рэгіёнах поглядзець, ці ёсць эти ретрансляторы, ці не, говорят, что, слухай, на этой мачте GSM-овской сувязі висіць багато нейкіх антеннок, і пайдзі ты здагадайся, якая з іх ретранслятор. Другі момант, я нездарма засяроджу вашу увагу на вот аэродром авіацыі дальняе дзеянне Зябраўка, гарадок Зябраўка. Вот там вот русаки цалкам робят тое, што не хочуць. Я не ведаю, як Лукашенко дамаўляўся, якім чынам так атрымалася, но але ж нават тут следчы камітэт пры неабходнасці заехаць на тэрыторыю этой Зябраўкі, этого военного гарадка, то русаки іх не пускаюць. Яны дагэтуль ходзяць там патрулі, расійскія патрулі по этой Зябраўцы. Это пры тым, што там як бы военный гарадок былі, людзі беларусы жылі як бы так до таго, як яны прыйшлі. То бок я ў першую чаргу вот шукаў ретранслятары там сур'ёзныя. Глобальныя сур'ёзныя ретранслятары, што русакі самі ў сябе навешалі на той тэрыторыі, якую яны забралі ў беларусаў. Сергею, а як ты думаеш, ці ведаеш ты вот гэтыя кабы, якімі лупяць па ўкраінскіх гарадах, на якую адлегласць яны ляцяць? Слухай, бывае до 250 кілометраў. Чаму для России ласа як бы так адбіць кавалак Чарнігаўшчыны для того, каб можна было якраз Кіев пляжыць этими самыми кабамі, да. Ці прынамсі акраіну, колькі да Кіева ад мяжы? Так. Не назову абсолютной лічбы, але ж каля 300, по-моему, 300 з нечым. Ну, то бок не будуць яны даставаць этими кабамі. Трэба рэальна ж нейкую там рабіць зону, штосьці адхапіць кавалак. Да. Яны чаму і мараць зайсці на Чарнігаўшчыну, адваяваць кавалак Чарнігаўшчыны, забраць у украінцаў і адтуль ужо лупіць кабамі па Кіеву. Таму як не круці. Это адзін з планаў відавочных. Таму я думаю, што калі такое нешта пачнецца, ну, украінцы могуць перайсці, будуць вымушаныя перайсці да рашучых дзеянняў па тэрыторыі Беларусі. Калі ўжо будуць зноў кантынгенты заходзіць, калі такія тэндэнцыі пачнуцца. Таму спакойна не будзе ў кожным разе. Мы прыціснутыя паміж молатам і кавадлам. І аперацыя па Балтыі можа быць непрадказальны адказ па Беларусі. Глядзіце, каб не ўлупілі субстратэгічнай ракетай французскай, альбо амерыканцы там што-небудзь, таму што Трамп вкурвіўся, я думаю, на Лукашенку, што дамаўляліся пра вялікую здзелку, маленькую, ёсць профіль для Трампа, няма, неважна, дамаўляліся. А ён паехаў да Сі Цзіньпіня і піў з ім чай. І ўсё здаў Сі Цзіньпіню. Можа пакрыўдзіцца Трамп і Кушнер, яны ж выхадцы з Беларусі, і адпомсціць Лукашэнашку. Можа такое быць? Украінцы могуць дзейнічаць. Зрэшты, варыянт анексіі, што калі ўсё будзе так, як сёння заставацца, і некаторыя думаюць, от спакойна, солнышко свеціць, эканоміка не ляснула. Не будзе Беларусі. Вы гатовыя жыць у статусе горада Пенза Расійскай Федэрацыі, што от вся Беларусь такой стане у гэтым Задрышчынску, за фіранкай цывілізаванага свету? Смейцеся.
Мы пропустили, скажем так, момент недавно. Стратегічны інстытут рэспубліканскай партыі выпусціў свой доклад, там недзе 586 сторонок. Так вот, Беларусь там узгадывается літаральна 6-7 разоў, і прычым выключна ў кантэксце России. Ні пра якага вялікага лідера Лукашенко там ні разу не узгадываецца, ні пра беларускую армію самастойную адзінку. То бок, это мы разумеем, я нагадаю, это стратэгічны інстытут менавіта рэспубліканскай партыі. Это тое, чым мусіць у прынцыпе Трамп кіравацца ў бліжэйшы час. Таму, на жаль, нас амерыканцы, это тое, што Лукашенко называе вялікай сделкай, это вялікая сделка хіба толькі для яго. Для амерыканцаў, як мы бачым, яна як бы так, на такім вот далёкім месцы, што просто шкада. Да. Сергею, я не за тое, каб глядзець амерыканскаму пану в рот. Дай снарады там ці там штосьці там, дай атакамс, дай. А ён цябе прыніжае ў сваім авальным кабінеце. Няхай ідуць лесам гэтыя вот лідары. Тут даляр, а тут еўра ў вачах. Не трэба. Каштоўнасці, якія яны дэкларавалі, хрысціянскія, любоў, дабрата, гатоў быў вошкацца, дамаўляцца з Пуціном, любімы спарынг-партнёр. І з усёй гэтай навалачу. Трэба самім браць у рукі свае лёсы. І в этом сэнсе стратэгічны хаўрус Беларусі і Украіны, таму што все будуць Украіну заклёўваць, нават калі будуць самыя пазітыўныя сцэнары. Не будуць даваць ім дамінаваць, таму што Украіна самая вялікая краіна Еўропы, багатая. Калі справяцца з карупцыяй, это можа быць проста бомба. Дык вот, все будуць ставіць Украіне палкі ў колы. А таму трэба будзе абрастаць хаўрусамі, а першы кандыдат на такі хаўрус, я не кажу, што нейкі там сталіца дзесьці, хай ён будзе гарызантальны. Партнёры, сябры, надзейныя. Это Беларусь. Это відавочна. І ёсць канцэпт, як это працягнуць і зрабіць магутную сілу. Дзе, канешне, Украіна была бы в авангардзе. А можа быць, і мы падцягнемся за Украінай. Дай Бог. Вот это наш шанс, я это бачу. Але вот украінцы... Зараз час Киевской Руси. Час Литвы прыйдзе пазней, так што пасіянарнасць зараз у Киеве ёсць, то давайте як бы так і карыстацца этим. Пытаюцца, Себастьян, калі падняць бунт супраць Лукашэнкі сёння ў Беларусі? Но это тое самае, як бунт падняць у Донецку. Як вы думаеце, можна ці не? Ці ў Севастополі? РФ прыйдзе яму на дапамогу? Праз секунды, РФ ужо там. Но я хачу, каб ты адказаў. Да, відавочна. Хлопцы, я в Украине с 14 года. 14-15 я памятаю, калі мы прыязджалі як бы на фронт праводзіць інструктаж, як загараліся вочы у украінцаў, калі яны бачылі, што весь экіпаж з беларускімі пашпартамі, але ж мы свае. І яны разумелі, што ёсць браты, якія падтрымліваюць, да. І наколькі вот пасля Лукашэнкавай дзеянні змянілі сітуацыю пасля 22-го году, да. Я ўсё это разумею, але ж я спадзяюся, што мы ўсё ж таки выйдзем на тое, што мы як бы зможам, скажем так, нормально жыць сваімі народамі побач, разам. Больш таго, як бы так, для Украіны не сакрэт для разумных людзей, што Украіна атрымала вялікі удар па генафонду, скажем так, і для развіцця эканомікі, таму што грошы будуць, конечно, укладаць у разбудову Украіны, то для таго, каб не запрашаць уласна людзей з Бангладеш, як бы абсолютно не блізкіх по культуры, я думаю, што мы бы якраз маглі цудоўна дапаўняць адзін аднаго. Я калісьці атрымаў, у мяне ў краіне быў айцішны бізнес, і я атрымаў цудоўны досвед. Я спачатку беларусаў чыста на ўдаленцы трымаў, потым пачаў як бы так міксаваць, украінцаў набіраць. І ведаеш, якую я выснову для сябе зрабіў? Вот украінцы малайцы ў плане, да, вот сонейка багата, актыўныя, крэатыўныя, але ж калі вот трэба якраз вот паслядоўная, штодзённая, шэрая праца, то тут украінцам сумна, тут якраз от беларусы трэба. Так што, ведаеш, я лічу, што мы маглі б дапаўняць адзін аднаго. А на тое пытанне бунт, на сённяшні дзень это нереальна. Паглядзіце, мы пакуль што не асэнсавалі глыбіню трагедыі.
калі до 2020 года, до протестов 2020 года у нас у Беларусі былі прадстаўнікі трох асноўных наратываў. То бок это тыя, хто памятаў, што Вялікае княства Літоўскае, што мы адны з галоўных нашчадкаў. Другі наратыў это вакол Лукашэнкі, это умоўныя БССРаўскія, і трэці это якраз рускамірскія, 5-7% рускамірскіх. Так вот, руками быццам беларускага міністэрства ўнутраных спраў з Беларусі выціснута па розных ацэнках ад 700 тысяч до 2 мільёнаў. А для народаў 9 мільёнаў это вельмі крытычныя лічбы. І выціснута якраз носьбіты нацыянальнага наратыву. Таму, даруйце, няма каму падымаць бунт пакуль што. І няма каму нават дзяцей нараджаць, і няма каму працаваць, таму эканоміка хутка абваліцца, сябры, разам з цэнамі этымі шалёнымі на жыллё і гэтак далей. Пра гэта ролик на канале Радыё Рацыя, такі тыднёвы разбор навінаў. А вось што можа быць, я бы хацеў сказаць, да, тут. Ты казаў пра адбудову Украіны, пачакай, наконт адбудовы. Але вот што можа быць. Стане пытанне, што трэба шукаць новыя крэатыўныя спосабы вырашаць эту вайну. Самы лёгкі спосаб, дзе ігла зарыта, дзе ключ да перамогі Украіны. Як разваліць эту расійскую недаімперыю. Калі б яны страцілі са сваёй арбіты беларускі плацдарм, які для іх крытычна важны. Пуціна няма, Расіі няма, іхнай недаімперыі няма. І эта думка, все часцей украінцы будуць да яе прыходзіць. Сергею, прапановую ўжо развітвацца з нашымі гледашамі. Самы доўгі наш быў стрым, гадзіна 15. Я хачу падзякаваць гледашам з Ютьюба, это в асноўным гледашы з Беларусі. Я хачу падзякаваць гледашам у Тиктоку. Это беларусы і украінцы. Большасць, напэўна, нават украінцаў. Слава Украіне, жыве Беларусь! Героям слава, жыве вечна! До сустрэчы!